Хвала Христу! Шчыра вітаю усіх вас, шаноўныя тэлегледачы рэгіянальнага канала Гродна Плюс, а таксама ўсіх тых, хто глядзіць і далучыўся да нас на YouTube-канале праз інтэрнэт. Разам з вамі у прамым эфіры гродзенскага тэлебачання ксёндз Олег Кананович. Мы знаходзімся у базыліцы катэдральнай, у фарным касцёле, галоўным касцёле Гродзенскай дыяцэзіі і ўдзельнічаем у прамой трансляцыі святой імшы вербнай нядзелі з Гродна. Сённяшні эфір, сённяшняя трансляцыя спавадаваная тым, што увесь свет перажывае досць складаны час, а менавіта хуткае распаўсюджванне каронавіруснай інфекцыі. Многія з вас знаходзяцца дома у самаізаляцыі, перажываючы за стан свайго жыцця і здароўя. Каталіцкі касцёл, паслухмяны рэкамендацыям, каб запыніць гэтую заразу, дае дазвол веруючым каталікам гэты час правесці у бяспецы, але пры гэтым стварае магчымасць і хоча ахапіць духоўнай апекай усіх патрабуючых. Таму мы разам з гродзенскім тэлебачаннем пастараліся стварыць усе ўмовы, каб вы маглі перажыць гэтае свята, яднаючыся з намі духоўна праз тэлебачанне і інтэрнэт. Таму варта памятаць, што ўдзел у святой імшы праз онлайн-трансляцыю не з'яўляецца альтэрнатыўнай формай ці рытуалам літургіі касцёла, але вымушанай мерай і дапамогай, якая ў дадзеных абставінах дазваляе нам падтрымліваць духоўнае жыццё і лучнасць з супольнасцю касцёла. Сёння мы прымаем слушнае і разумнае рашэнне застацца дома, але ад усяго сэрца прагнем, калі скончыцца гэтая пандэмія, зноў сустрэцца разам у Божым доме, у сваёй святыні. Таму ўсім тым, хто глядзіць нас перад экранамі сваіх тэлевізараў альбо камп'ютараў, па-перш, падрыхтаваць сваё сэрца. Неабходна памятаць, што мы не збіраемся перад экраном для сямейнага прагляду нейкай перадачы, але духоўна лучымся з найсвяцейшай ахвярай, якая адбываецца ў святыні. Па-другое, варта падрыхтаваць месца. Трэба яго наладзіць так, каб мы маглі адчуваць сябе камфортна і стварыць малітоўную атмасферу. Таму варта паставіць крыж, абраз, запаліць па магчымасці свечкі. І наколькі дазваляе нам месца і здароўе выконваць усе тыя жэсты і паставы, якія зазвычай прымаем у касцёле. І перад тым, як распачнецца святая імша, літургія вербнай нядзелі, чуем, як гучыць звон на яе распачацце, хацелася б усіх вас увесці ў настрой перажыванага свята. Касцёл, падрыхтаваны 40-дзённым велікапостным пакаяннем, у пальмовую нядзелю пачынае перажываць цэнтральную таямніцу хрысціянскай веры, пасхальную таямніцу смерці і ўваскрасення Езуса Хрыста. У гэты дзень на ўспамін уваходу Хрыста ў Єрузалем для здзяйснення пасхальнай таямніцы адбываецца працэсія або ўрачысты ўваход перад святой імшой, таксама асвячаюцца галінкі пальмаў і іншых дрэваў. Гэта могуць быць таксама галінкі аліўкавых дрэваў або, як здаўна прынята ў нас, вярба. Адсюль выводзіцца і папулярная назва свята вербная нядзеля. Літургія пальмовай нядзелі нагадвае пра ўрачысты ўезд Езуса ў Єрузалем за 5 дзён да яго укрыжавання. На літургію святары апранаюцца у літургічнае адзенне чырвонага колеру. У гэты дзень падчас святой імшы чытаецца з падзелам на ролі апісання мукі Хрыста. Таму другая назва пальмовай нядзелі – нядзеля мукі Пана. Нягледзячы на гэта, ўрачыстасць мае радасны характар, бо з яе пачынаецца літургічны ўспамін падзеяў, у якіх здзейснілася збаўленне свету. Хрысціянскія таямніцы веры ўзаемна прасякаюць адна адну. Хвала і радасць ствараюць непадзельную цэласнасць з цярпеннем, а яно, ў сваю чаргу, прадвяшчае ўваскрасенне і збаўленне. Удзел у літургіі пальмовай нядзелі азначае згоду вернікаў прыняць крыж і цярпенне з Хрыстом. Згоду ісці да жыцця не іншым, а менавіта гэтым шляхам, які паказаў нам Збаўца. Таму ўжо распачалася святая імша, на яе пачатку узбудзім нашыя малітоўныя намеры і інтэнцыі.
свету и Владар, Иисус Христос, переможца, Пан со свету и Владар. На пачатку гэтай святой імшы хацеў бы шчыра ўсіх павітаць. Ksiądz biskup Александр, наш ардынарый, прагне злажыць гэтую найсвяцейшую ахвяру ў інтэнцыі ўсіх вас тут сабраўшыхся, а таксама ў інтэнцыі ўсёй нашай гродзенскай дыяцэзіі і ўсіх тых, хто сёння злучаецца з намі, тэлегледачоў, якія цяпер пры экранах нашых тэлевізараў з намі супольна на малітве знаходзяцца. Таксама ўсіх шчыра вітаем. Ksiądz biskup будзе прасіць Пана Бога аб ласцы абароны нас усіх, наш народ, перад усімі хваробамі, перад гэтым вірусам, які гуляе па свеце. Таксама будзе выпрашваць патрэбныя сілы, ласкі, здароўя для ўсіх тых, хто хварэе. Таксама для медперсаналу, тых лекараў, якія знаходзяцца ў шпіталях і сёння таксама працуюць. Будзем маліцца за іх, выпрашваючы для іх патрэбныя сілы, мудрасць у сваіх паступках, умеласць, каб маглі цалкам аддацца гэтай адказнай працы. Таксама давяраем Богу, Яго міласэрнасці усіх нашых памерлых, якія дышлі да Пана Бога. Будзем прасіць аб міласэрнасці для іх, каб добры Бог прабачыў ім правіны і прыняў да супольнасці святых у небе. Просім і заклікаем усіх да супольнай малітвы. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Супокой вам. И с Духом Твоим. Дорогие браты и сестры, от початку Великого посту мы рихтовали наше сердце до этого дня про спокаяние и учинки христианской милосердности. Сегодня мы собрались разом, каб з усім Kościołem rozpocząć świadkowanie paschalnej tajemnicy Jezusa Chrysta, dziele spełnienie, jakiej On uwejrzał u swój город Jeruzalem, kab tam pomierci i uwaskrosnąć. Uzgadywający ten zbawczy uwachod, z wierą i oddanością pójdziemy i my za Panem, kab беручи уділ у Його крижовій таємниці, стать удільниками з мертвих повстання і життя вічного. Молимся. Боже, умацуй віру тих, хто на Тебе сподівається, і вислухай наші просьби, kab z palmami w rukach, witajući sionia Chrysta Переможцу, u luczności z Nim my przynosili Tobie plon dobrych uczynków, jaki żywie i władarić na wieki wieczne. Ksiądz biskup Теперь ksiądz biskup dokonає odczytał покропення святої водою наших пальмочков. молитву Потім подиміться, покажіть, які там посвячення годі зробили вірбу, ті, пальму. хто по другим боку екрана. Хай так само нас оценять сьогодні. Може, так само десь там поднимут свої вербочки і тримають. Тільки що була отчитана молитва, благословлення, і ksiądz biskup тепер доконає покропення святої водою. Коли ksiądz biskup буде проходити праз костел, постараємось так повітати, так як колись 2000 год тому назад у Єрусалімі вітали Пана Єзуса. Так само і ми сьогодні віддаємося мислями там, у тое наше прошлое, і вспоминаем, запрошаем Єзуса у наше життя, у нашу парафію і нашу щоденність. Сёння мы ўспамінаем пра ўрачысты трыумфальны ўезд Езуса Хрыста ў Єрусалім. Таму
Паслухайце, калі ласка, словы святого Евангелия паводле Матвея. Калі наблизіліся да Єрусаліма і прыйшлі ў Бетфагію, да гары Аліўнай, тады Езус паслаў 2 вучняў, кажучы: «Ідзіце ў вёску, што перад вамі. Там адразу знойдзеце прывязаную асліцу і асляня з ёю. Адвяжыце і прывядзіце да мяне. Калі вам хто скажа што-небудзь, адкажыце, што яны патрэбны пану, і зараз жа адашле іх. І сталася гэта, каб збылося сказанае прарокам, які кажа: скажыце дачцы Сіёна, вось кароль твой ідзе да цябе, лагодны, седзячы на асліцы і на асляняці, сыне пад'ярэмнай». Вучні пайшлі і зрабілі так, як загадаў ім Езус. Прывялі асліцу і асляня і паклалі на іх сваё адзенне. І ён сеў на яго. І мноства людзей слала сваё адзенне на дарозе, а іншыя зразалі галінкі з дрэваў і слалі на дарозе. А натоўпы, якія ішлі спераду і следам за ім усклікалі: «Гасанна, сыну Давіда, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана, Гасанна на вышынях». І калі ён увайшоў у Єрусалім, узрушыўся ўвесь горад і пыталіся: «Хто гэта?» А народ адказваў: «Гэта прарок Езус з Назарэту Галілейскага». Для Божага Сына, Гасанна, Гасанна, ён збаўца адзіны. Хай гучыць Гасанна збаўцу, крочыць благословлёны. Ён ідзе па слову Бога, Пан наш улюбёны. Гасанна, Гасанна, для Божага Сына. Гасанна, Гасанна, ён збаўца адзіны. Гасанна, Гасанна, для Божага Сына. Гасанна, Гасанна, ён збаўца адзіны. Молимся. Усемогутный вечный Боже, Ты учинил, что наш Збавца принял тело и помер на крыжи, каб дать человечему роду узор покоры. Ласкаво да поможи нам наследовать Его приклад утерпений и заслужить уделу Его з мертвых повстаний, які з Тобою живе и владарить у єдності Духа Святого, Бог прасуще веки вечные. Амен. Распачынаецца першая частка святой імшы літургія слова. Першае чытанне з кнігі пророка Ісаі аб прыніжэнні Бога, які зышоў з неба і прыйшоў на зямлю, каб выратаваць чалавецтва. Читание книги пророка Исаии. Пан Бог даў мне мову мудрых, каб я ведаў, як словам патрымаць знясіленага. Кожную раніцу Пан будзіць мяне, абуджае слых мой, каб я слухаў яго, як вучань. Пан Бог адкрыў маё вуха, і я не запярэчыў, не адступіў назад. Плечы свае я падставіў тым, хто б'е, і шчокі свае тым, хто выдзірае бараду маю. Аблічча свайго я не адвярнуў ад знявагі і аплявання. Пан Бог дапамагае мне, таму я не буду асаромлены. Таму зрабіў я твар свой, як цвёрды камень, і ведаю, што не зазнаю сораму. Гэта Слово Божие. Боже мой, Боже, чому мя не покинув? Боже
Гучыць псальм, рэфрэн якога «Божа мой Божа, чаму мяне пакінуў?» Словы поўныя болю, смутку і жалю. Усе, хто бачыць мяне, з мяне насміхаюцца, адкрываюць вусны, галавой ківаюць. Ён спадзяваўся на Пана, няхай жа яго вызваліць. Няхай уратуе, калі яму ён любы. Божа мой Божа, чаму мяне пакінуў? Сабакі мяне акружылі, зборышча злачынцаў мяне абступіла. Прабілі рукі мае і ногі, я магу палічыць усе мае косці. Божа мой Божа, чаму мяне пакінуў? Яны дзеляць вопратку маю між сабою, і жерабе кідаюць аб маёй адзежы. Але не адыходзь ад мяне, ты, Пане. Сіла моя, паспяшайся мне на дапамогу. Божа мой Божа, чаму мяне пакінуў? Буду абвяшчаць імя Тваё братам маім, на сходе буду прославлять Тебе. Вы, что боитеся Пана, прославляйте Яго, усё потомство Якуба усхваляй Яго. Няхай боится Яго усё потомство Израиля. Божа мой Божа, чаму мяне пакінуў? Другое чытанне з паслання святого апостола Павла да філіпянаў аб вялікай любові Бога да людзей. Чытанне паслання святого апостола Павла да філіпянаў. Езус Христос, будучы у пастаці Бога, не палічыў патрэбным быць нароўні з Богам, але выракся самога сябе, прыняўшы постаць слугі, прыпадобніўшыся да людзей. І з выгляду, стаўшы як чалавек, прынізіў сябе, будучы паслухмяным ажно да смерці, смерці крыжовай. Таму Бог узвысіў яго і даў яму імя понад усялякае імя, каб на імя Езуса схілілася кожнае калена стварэнняў нябесных, зямных і падземных, і каб кожны язык вызнаваў, што Панам ёсць Езус Христос, дзеля хвалы Бога Айца. Гэта Слово Божие. Хвала Табе, Валадар вяков. Хвала Табе, Валадар вяков. Христос прынізіў Гучыць сябе, акламацыя перад будучы Евангелем. паслухмяным, Сёння аж гэта до чытанне смерці, мукі нашага Пана Езуса Христа з падзелам на ролі. Таму Слова Езуса Бог узвысіў яго будзе і чытаць даў адзін яму са імя святароў, понад другі словы аўтара. імя.
міністранты будуць чытаць словы адной і некалькіх асобаў. Услухаемся ў словы святого Євангелія. Мука Пана нашага Езуса Христа. У той час прывялі Езуса да намесніка, і спытаўся ў яго намеснік. Ты король юдейский? Езус сказаў яму: Ты кажаш. і калі абвінавачвалі яго першасвятары і старэйшыны, ён нічога не адказаў. Тады кажа яму Пілат. Ці не чуеш, колькі сведчыць супраць цябе? І ён ні на адно слова не адказаў яму, таму намеснік вельмі дзівіўся. На свята намеснік меў звычай адпускаць паводле жадання народу аднаго вязня. Быў тады ў іх адзін вязень, званы Барабба. І вось калі яны сабраліся, сказаў ім Пілат: Каго хочаце, каб я выпусціў вам? Бараббу ці Езуса, званого Христом? Бо ведаў, што ад зайздрасці выдалі яго. А калі ён засядаў у судзе, жонка ягоная паслала сказаць яму: Не рабі нічога таму справядліваму, бо я сёння ў сне шмат цярпела за яго. Але першасвятары і старэйшыны падбухторылі народ, каб прасілі за Барабу, а Езуса аддалі на смерць. Адказваючы, намеснік сказаў ім: Каго з гэтых двух хочаце, каб я адпусціў вам? Яны сказалі: Бараббу. Кажа ім Пілат: А што мне рабіць з Езусам, якого завуць Христом? Кажуць усе. Няхай будзе ўкрыжаваны. Ён жа сказаў: Што дрэннага зрабіў ён? Але яны яшчэ мацней крычалі: Няхай будзе ўкрыжаваны. Пілат, убачыўшы, што нічога не дапамагае, а хваляванне ўзрастае, узяў ваду і абмыў рукі перад людзьмі, кажучы: Не вінаваты я ў гэтай крыві, глядзіце самі. І ўвесь народ адказаў: Кроў яго на нас і на дзецях нашых. І адпусціў ім Барабу, а Езуса пасля бичавання аддаў на ўкрыжаванне. Тады жаўнеры намесніка, завёўшы Езуса ў прэторыю, сабралі каля яго цэлую кагорту, распранулі яго і накінулі на яго чырвоны плашч, сплялі вянок з церня і усклалі яму на галаву, і далі яму ў правую руку трысціну. Становячыся перад ім на калені, насміхаліся з яго, кажучы: Вітай, король юдейский. І плявалі на яго, бралі трысціну і білі яго па галаве, а калі высмеялі, знялі з яго плашч і апранулі ў адзенне ягонае і павялі яго на ўкрыжаванне. Выходзячы, яны сустрэлі аднаго кірынейца па імені Сымон, якога прымусілі несці крыж Езуса. Калі прыйшлі на месца, называнае Галгота, што азначае месца чэрапа, далі яму выпіць віна, змешанага з жоўцю. Ён пакаштаваў, але не хацеў піць. Тыя, хто ўкрыжаваў яго, падзялілі ягоную вопратку, кідаючы жэрабя, і седзячы пільнавалі яго там. І змясцілі над галавой ягонай надпіс з віной ягонай: «Гэта Езус, кароль юдэйскі». Тады ўкрыжавалі з ім двух злачынцаў, аднаго з правага, а другога з левага боку. Тыя, хто праходзіў, зневажалі яго, ківаючы галовамі і кажучы: Ты, што руйнуеш святыню і за 3 дні адбудоўваеш яе, уратуй сябе самога. Калі ты сын Божий, сыдзі з крыжа. Таксама і першасвятары з кніжнікамі і старэйшынамі насміхаліся і казалі: Іншых ратаваў, а самога сябе не можа ўратаваць. Ён, кароль Ізраіля, няхай сыдзе цяпер з крыжа, і мы паверым у яго. Спадзяваўся на Бога. Няхай Бог вызваліць яго цяпер, калі любіць яго, бо ён казаў: Я сын Божий. Таксама і злачынцы, укрыжаваныя з ім, зневажалі яго. Ад 6 гадзіны цемра настала па ўсёй зямлі да гадзіны 9.
А каля гадзіны 9 усклікнуў Езус моцным голасам, кажучы, Элі, Элі, лема сабахтані. што азначае Божа мой, чаму ты мяне пакінуў? Некаторыя з тых, хто стаяў там, чуючы гэта, казалі, Ён кліче Іллю. і адразу пабег адзін з іх, узяў губку, намачыў яе ў воцат, насадзіў на трысціну і даў яму піць. А другія казалі, Чакай, пабачым, ці прыйдзе Ілля ратаваць яго. а Езус зноў ускрыкнуў моцным голасам і сканаў. Цяпер усе становімся на калені. Гэта момант цішыні, задумы, каб, стоячы на каленях, духоўна злучыцца з момантам смерці нашага збаўцы Езуса Хрыста на крыжы. Встаньте. І вось заслона ў святыні разарвалася надвое зверху аж да нізу, і зямля затрэслася, і скалы раскалоліся, і магілы адкрыліся, і многія целы памерлых святых уваскрэслі. І выйшлі з магілаў пасля ягонага ўваскрасення, і ўвайшлі ў святы горад і паказаліся многім. А сотнік і тыя, хто вартаваў з ім Езуса, убачыўшы землятрус і ўсё, што сталася, вельмі спалохаліся і казалі: Сапраўды, гэта быў Сын Божы. Это слово Пана. Хвала Табе, Христе. Хвала Табе, Хрысте. Усе вернікі распачнуць адгаворваць сімвал веры, які змяшчае галоўныя праўды нашай хрысціянскай веры. Вера ў Тройцу адзінага Бога, у Айца, Сына Божага, Духа Святога, вера у Касцёл каталіцкі. Вызнаем нашу веру у адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якого ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашого збаўлення зышоў з неба і ўцелаўліўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, а яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына нарадзіў, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрэшэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Распачынаецца малітва вернікаў, дзе у калійных інтэнцыях, малітвах, просьбах будзе маліцца за ўвесь касцёл, за папу рымскага. Праз Езуса Христа, які праз сваю муку і смерць на крыжы выслужыў людзям збаўленне, узнесём да Бога Айца міласерднасці
покорные молитвы. Молімся за святы касцёл, каб прыносіў церпячым суцяшэнне, а грэшных яднаў з Богам. Цябе просім. Молімся за міжнародныя арганізацыі, каб заўсёды служылі справе супакою і паяднання людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб з Эўхарыстыі чэрпалі моц для нясення Христовага крыжа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей, якіх грэх аддаліў ад Хрыста, каб яны маглі вярнуцца да Яго праз глыбокі жаль за грахі і шчырае пакаянне. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ўсіх хворых і церпячых, каб за дапамогай ласкі Божай вярнуліся да здароўя. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб ласцы абароны ад віруса і розных хваробаў для нашага народа. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб глыбокае перажыванне пасхальных таямніцаў напоўніла нас спакоем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Boże, Ty zdobył nas dla siebie król swojego Syna, wysłuchaj nasze modlitwy i uczyni, aby się ludzie odkryli swoje serca do Ciebie, jedynego i zaprawdnego Boga, przez Chrysta Pana naszego. Распачынаецца другая частка святой імшы, літургія эўхарыстычная. Міністранты гатовяць алтар, на якім раскладваюць келіх, патэну з хлебам і віном, якія праз словы ксяндза біскупа Александра цудоўна ператворацца ў цела і кроў Езуса Хрыста. на крыжы мучэнні за ўсе. Яшчэ раз прыгадаю, што знаходзімся мы ў базыліцы катэдральнай, галоўным касцёле Гродзенскай дыяцэзіі, удзельнічаем у онлайн-трансляцыі. Грэх твой, Пана, так скалечыў. Глянь жа, як Бог милосердны. Кайся. Сёння вербная нядзеля. Святкаванне пальмовай нядзелі бярэ пачатак у Іерусаліме ў 4 стагоддзі. Звычай асвячэння пальмовых галін з'явіўся ў касцёле ў 11 стагоддзі. У нашай краіне іх замяняюць вербы. Пасля асвячэння іх утыкаюць за крыжы, абразы, каб сцерагчы дом ад няшчасцяў і мець Божае благаслаўленне. Аднак мы помнім, найважнейшым з'яўляецца не асвячэнне вербных галінак, але ўнутранае прыгатаванне да святаў з мёртвых паўстання Езуса Хрыста, бо чалавека збаўляе вера, а не асвечаная верба. Потым бок яму прабілі, кроў з вадой адтуль пралілі. Мы тут, заліты слязами. Езу Христе, злітуйся над нами. Молите все, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Пане, про смуку Твоего одинородного Сына спошли нам Твою литость, и хоть мы
своими учинками не заслужили Твоей милосердности. Однак сподеемся отрымать ее праз эту святую ахвяру, праз Христа Пана нашего. Амен. Пан з вами, И с Духом Твоим. угору серце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану, Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, Гучыць слушна молитва и словы префации. Это молитва, якая папярэджвае самы галоўны, найважнейшы момант літургіі эўхарыстычнай кансекрацыю, ператварэнне, цудоўнае ператварэнне хлеба і віна ў цела і кроў Езуса Христа. Несправедливо осуджены за наши злочинства. Своєю смертью змив наші провини, а Його з мертвых повстання принесла нам збавлення. Тому з усіми аньолами ми Тебе прославляем, з радостью ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полная хвалы Твоей. Госанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит во имя Пана. Госанна на вышинях. Сапраўды Божа, Ты святы, Падчас гэтай галоўнай часткі святой імшы вернікі становяцца на калені, у першы такім дзень чынам тыдня, калі Езус аддаць Христос пашану уваскрос гэтаму і самому спасаў галоўнаму, апостолаў, самому важнаму Духа моманту Святога, святой праз імшы. Христа просім Цябе, усемагутны Божа, освяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашего Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вечеры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і пійце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грэхоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Чаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое у воскресенье и чакаем Твоего прыйсця у хвале. Гучаць словы молитвы успаміну, падчас якой ксёндз-біскуп успамінае касцёл, які знаходзіцца тут на зямлі разам з нашым папам рымскім Францішкам, таксама касцёл, які терпіць памерлых нашых, і касцёл, які знаходзіцца ў небе,
трыумфуючы. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. І пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы дышоў з гэтага свету. Дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, за святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, празуще веки вечные. Усіх нас ксёндз біскуп заклікає, каб ми, як одна сям'я Божая, помолилися молитвой «Ойче наш». І заховав нас от злого. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od усього złога, daj łaskawa supokój u dni nasze, da pomoży nam u miłosierności Twojej, kab my byli zawsiody wolni od grzechu i zachowani od wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokój покидаю wam, supokój mój daju wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wieru Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twojej wolą, a daryć Jego supokojem i jednością, jaki żywiesz i wладаrysz na wieki wieczne. Amen. Supokój Pana, niechaj zawsiody będzie z wami. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, які бярэш Наступае на момант сябе святой камуніі. правінь Вядома, пры такім удзеле ў ахвяры Хрыста онлайн праз тэлебачанне альбо праз інтэрнэт немагчыма будзе спажыць яго цела. На шчасце, касцёл пакідае нам магчымасць так званай духоўнай камуніі. Таму падчас хатняга каранціну у нас павінна нарадзіцца туга па прыняцці цела Хрыста і глыбокае жаданне і пастанова прыняць яго, як толькі дазволяць на гэта абставіны. а даруй нас супокоем. Woś baranek Boży, woś той, kto bierze na siebie grzechy światu, błogosławiony, poklикany na wieczeru Jegonuju. Panie, ja nie warty, kab Ty wejszł do mnie, ale skaży tylko słowa
и будь оздоровлена душа моя. О мой народе, что табе зрабіў я. Увесь свет перажывае сёння пальмовую нядзелю. Звычай асвячэння пальмовых і вербных галінак з'явіўся ва ўсім касцёле у 11 стагоддзі. Акрамя таго, з 1986 года пальмовую нядзелю адзначаецца Сусветны дзень моладзі. З гэтай нагоды ў Рыме папа Францішак сустракаецца з моладдзю і асвячае прынесеныя ёй галінкі вярбы. Пальмовая нядзеля вельмі урачыста адзначаецца таксама ў касцёле ў Беларусі. У Мінску, напрыклад, шмат гадоў ва ўрачыстасцях пальмовай нядзелі удзельнічае вослік, на якім едзе мужчына, што прадстаўляе Езуса, і яго вітаюць удзельнікі імшы ў архікатэдральнай парафіі. У Гродні моладзь збіраецца з прынесенымі вялікімі пальмамі, вышыня якіх дасягае некалькіх метраў, і кожная з іх адметная і прыгожая. Гэтыя пальмы вырабляе сама моладзь задоўга да пальмовай нядзелі, рыхтуючыся да яе. У катэдральных касцёлах у Пінску і Віцебску таксама цэлебруецца урачыстая святая імша, найчасцей з удзелам біскупа. У кожным касцёле і капліцы вялікая колькасць вернікаў, якія такім чынам хочуць увайсці ў перажыванне вялікага тыдня. Вялікім тыдні кожны дзень выключны і непаўторны. Таму кожны яго дзень таксама мае назву вялікі. Але, на жаль, у гэтым годзе па прычыне пандэміі, распаўсюджвання каранавіруса і ў Мінску, і ў Гродні, і ў Пінску, і Віцебску, каб засцерагчыся ад магчымасці заражэння, адменены усе працэсіі, спатканні, якія збіраюць шматлікую колькасць людзей. О мой народе, что табе зрабіў я, чым вінаваты, пред табою быў я. Я над Египтом здійснив покарание, а мяне выдал ты на бичевание. О мой народе, что табе зрабіў я, чым вінаваты, пред табою быў я. Я за палон твой помсціў фараону, ты ж учыніў мне суд Синедрыёну. Что табе зрабіў я, чым вінаваты, пред табою быў я. Я пред табою раскрыў мора хвалі, а ты мне дай, Бог раскрыл без жалю.
Праз хвілінку прагучыць малітва на заканчэнне літургіі эўхарыстычнай, потым ксёндз Пробаш, ксёндз Ян Кучынскі, пробаш катэдральнай парафіі зробіць кароткія паведамленні для вернікаў, для народа наконт перажывання Вялікага тыдня. Молимся. Пане, Ты умацовал нас хлебом небесным, и про смерть Твоего Сына дал нам надею на вечное житё, у якое верим. Покорня Тебе просим, как праз Его з мертвых повстания мы досягнули меты нашего вандрования, праз Христа Пана нашего. Amen. Парафіяльныя аб'явы. Перажываем сёння вербную нядзелю, якая распачынае вялікую і вялікі і святы тыдзень. На гэтым тыдні будзем пераважаць памятку мукаў і уваскрэшэння Езуса Хрыста. Заўтра, вялікі панядзелак, таксама аўторак і сераду, 6, 7, 8 красавіка у нашай парафіі будзем перажываць велікапосныя рэкалекцыі. Праз увесь час Вялікі пост думалі, як іх зрабіць, чи адмяніць, чи перажываць. Пастанавілі перажываць. Будзе адменена святая імша з навукай для дзяцей. Гэта святая імша будзе, але не будзе навукі для дзяцей, тому што дзеці цяпер усе на канікулах і невядома, чи могуць прыйсці, лепей хай застануцца ў хаце. І таксама не будзе навукі становай для мужчын, жанчын і моладзі. Гэтых навук пасля вечорнай імшы не будзе. Але кожны дзень маем 6 імшаў, поэтому мша о 9 гадзіне, 12 і 19 будзе спецыяльнай навукай. Поэтому хто можа, шчыра запрашаем. Хто можа сябе адчувае не вельмі добра, можа хтось хворы, чи хто баіцца заразіцца, хай застанецца ў хаце, і ёсць таксама магчымасць у інтэрнэце знайсці рэкалекцыі і таксама паслухаць. Хто адважнейшы, хто здароўшы і можа прыйсці, калі ласка, прыходзьце. Таксама будзем спавядаць праз увесь дзень. Падчас кожнай святой імшы старайцеся выбраць такую гадзіну, такі час, каб не было шмат людзей, так спакойненька, каб можна было прыступіць да сакраменту споведзі. Рэкалекцыі ў гэтым годзе ўзначаліць яго эксцэленцыя ксёндз біскуп Юзеф Станеўскі, біскуп дапаможа нашай дыяцэзіі. Вялікі чацвер, 9 красавіка. Будзем перажываць памятку ўстанаўлення найсвяцейшага сакраменту, а таксама сакраменту святарства. У гэты дзень будуць толькі 2 святыя імшы. Першая будзе о гадзіне 10 з раніцы, святая імша крыжма, падчас якой ксёндз біскуп асвяціць алеі, якія патрэбныя для ўдзялення святых сакраментаў, і таксама святары адновяць свае абяцанні, якія складалі падчас прыняцця сакраменту святарства. І другая імша будзе вечарам о гадзіне 19, святая імша на памятку ўстанаўлення найсвяцейшага сакраменту, падчас якой адбудзецца перанясенне найсвяцейшага сакраменту да цямніцы. Магчымасць споведзі будзе ў чацвер, таксама распачынаючы ад 14 гадзіны. І да вечара будуць святары мець дзежурства пры спавядніцах. Таксама можна спакойна, каб не было натоўпу, спакойна любы час прыходзіць і карыстацца сакраменту споведзі. Вялікую пятніцу, 10 красавіка, будзем абходзіць памятку мукаў і смерці Езуса Хрыста. У гэты дзень абавязвае ўсіх пост сціслы. Што такое значыць пост сціслы? Это значыць устрымацца ад ежы мясной, так само сабой, але таксама 2 разы ў дзень гэты можна толькі лёгка з'есць, гарбата без цукру, і 1 раз сыта паесць. Гэта пост сціслы. Вечарам праз увесь дзень таксама не будзе святой імшы. Гэта дзень, калі эўхарыстыя не адпраўляецца. Таксама будзе магчымасць споведзі праз увесь дзень. Ад раніцы ад 9 гадзіны
да вечара, да крыжовага шляху, які будзе о гадзіне 18, які будуць праводзіць святары, якія працуюць в нашай катедры. І потым пасля крыжовага шляху распачнецца о гадзіне 19 набажэнства літургіі Вялікай Пятніцы, якая складаецца з літургіі слова, адарацыі крыжа, святой камуніі, і на заканчэнне будзе перанясенне найсвяцейшага сакраменту да гробу. Таксама ў гэты дзень распачнем навенну да Божай міласэрнасці. Вялікую суботу 11 красавіка молімся каля гробу Пана, разважаем пра яго муку і смерць. Распачынаючы ад 8 гадзіны і што паўгадзіны да 18 гадзіны будзе асвячацца будуць патравы на велікодны стол, злучаныя з адарацыяй найсвяцейшага сакраменту. Калі нам пагода дапіша і будзе таксама слоненька свяціць, як сёння, і не будзе дажджу, снегу і мяцеліцы, то будзем асвячаць усе дары, якія прынясеце перад касцёлам. На гэтай плошчы перад уваходам да касцёла, калі будзе добрая пагода. Калі будзе дрэнная пагода, то будзем заходзіць у касцёл. Так спакойна кожны мог прынясці свой кошычак на асвяшчэнне. І таксама памятаем, што ў гэты дзень толькі можна будзе скарыстаць сакраменту паяднання са споведзі. Таксама ў гэты дзень не цэлебруецца святая Еўхарыстыя, але ўсіх, хто можа прыйсці, хто будзе адчуваць сябе здаровым, запрашаем на гадзіну 19. Будзе літургія Вялікай суботы, вігілія Вялікай суботы, якая складаецца з благаслаўлення агню, літургіі слова, літургіі хросту, наўлення абяцанняў хростных, падчас якіх будзем трымаць запаленыя свечкі. Таму таксама прыстарайцеся прынясці з сабою на эту літургію Вялікай суботы. І пасля вігіліі Вялікай суботы, вігіліі пасхальнай, будзе адноўлена адарацыя найсвяцейшага сакраменту у гробе Гасподнім. Поэтому, калі хто баіцца прыйсці ў дзень да касцёла, будзе магчымасць прыйсці ўначы і памаліцца ціха, спакойна з Езусам. Таксама, шаноўныя браты і сёстры, просьба ў гэтым годзе прынесці, як прынесеце кошачкі, каб асвяшчаць велікодныя патравы, прынясіце таксама з сабой ваду ў бутэлечцы. Будзе магчымасць набраць вады, але ведаеце, ў гэтай складанай сітуацыі, якая пануе на ўсім свеце, поэтому лепей прынясіце з сабой, і калі будзем асвяшчаць велікодныя патравы, таксама асвецім і вадзічку. Велікодную нядзелю 12 красавіка распачнем о гадзіне 7, распачнем рэзурэкцыю. Сёлета у сувязі з пандэміяй каронавіруса не будзе працэсіі эўхарыстычнай вуліцамі нашага горада. Поэтому, напэўна, будзем памятаць усё наша жыццё гэты год, калі не было працэсіі. Но, але лепей устрымаемся, і будзе перанесенне найсвяцейшага сакраменту ад гробу Пана. Тут да алтара ксёндз біскуп перанясе, заспяваем Тэдэум Ляўдамус і такім чынам распачнем святкаваць Вялікдзень. Сёння пры выхадзе з касцёла таксама ёсць магчымасць набыць новы нумар газеты «Слова жыцця». Старайцеся, набывайце, чытайце, таму цяпер больш праводзім часу у сваіх памяшчэннях, правда, сваімі блізкімі, пагэтаму вельмі шмат маем часу. Берыце газеткі і чытайце. Дзякуем шчыра, дзякуем усім за дар супольнай малітвы падчас гэтай святой імшы. Таксама дзякуем усім тым тэлегледачам, якія сёння з намі лучыліся ў малітве праз тэлебачанне. Дзякуем усім нашым уладам, якія пастараліся наладзіць гэтую трансмісію святой імшы у гэту вербную нядзелю. І хацеў бы сказаць, што таксама будзе прамой эфір святой імшы ў нядзелю 12 красавіка о 7 гадзіне з раніцы. Таксама будзе трансмісаваная імша праз нашае тэлебачанне Гродна Плюс. Хто мае залу, то на 112 канале можна будзе таксама паглядзець і браць удзел у святой імшы. Дзякуем яшчэ раз усім. Жадаем добрага пабожнага перажывання гэтага тыдня вялікага, усіх малітваў, і заклікаем усіх да разважлівасці і да мудрасці ў сваіх паступках. Калі ксёндз біскуп нам усім даў дазвол заставацца дыспенсу, дазвол заставацца ў хаце,
быць у сваіх памяшканнях і браць удзел праз тэлебачанне, старайцеся таксама, шаноўныя, нікуды не выходзіць. Если патрэба, да аптэкі, у краму і быць у хаце. Вядома, сітуацыя не вельмі цікавая, не вельмі вясёлая, поэтому в гэтым годзе старайцеся ў госці не хадзіць. Старайцеся таксама госці не прынимаць. Позвоніце, скажыце, хай дзеткі, унукі будуць сваімі бацькамі. Но непростая ситуация, поэтому лепей потерпеть трошки, побыть один на один своими семьями, посвятить свой час один другому. Старайтесь будьте разважливые и мудрые у своих поступках, думаючи не только про себе, а так само про тых, кто есть сярод нас. Теперь просим ксяндза біскупа Александра уделить нам пастырское благословление и тым, кто у костеле, и тым, кто нас з нами лучится праз тэлебачанне. І пасля ўсяго, пасля благословлення, асыста вернецца ў закрыстую, а распачнецца набажэнства горкіх жальбаў. Serdeczne dziękuję wszystkim za dar supolnej modlitwy. Przyjmiem Boże błogosławienie. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niechaj imię Pana będzie błogosławione. Теперь и на веки. Da pomoga nasza u imieni Pana. Яки створил небо и землю. Niechaj błogosławić was Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w upokoi Chrysta. Дякуем Пану Богу. Скончылася святая імша вербнай нядзелі. Стараемся пэўны час трываць у цішыні, малітве, дзякуючы Богу за шматлікія ласкі, якія Ён нам дасылае. Кожны з нас у такі цяжкі час прымае рашэнне адпаведна свайму духоўнаму распазнанню, веру і стану сэрца. Таму давайце ў гэты час будзем пазбягаць сварак, асуджэнняў, як на прасторах інтэрнэту, так і ў нашых размовах. Калі нехта і далей наведвае святыню, няхай не абвінавачвае, не называе панікёрамі тых, хто вырашыў перажываць імшу, будучы дома, і наадварот, седзячы на каранціне, не будзем судзіць тых, хто не можа абысціся без фізычнай прысутнасці ў святыні. У кожнага свой розум, свае прычыны. Памятаем, што гэты каранавірус скончыцца, а Бог, касцёл і людзі вакол нас застануцца і нам далей разам жыць. Таму, дарагія браты і сёстры, мы сёння ўзгадвалі аб тым, што натоўп, які так урачыста вітаў Хрыста, праз некалькі дзён крычаў: «Укрыжуй яго». Сёння мы асвячылі пальмы, вербы, якія потым спальваюць, а попелам пасыпаюць галовы вернікаў на папялец у наступным годзе. Таму не варта чакаць раніцы нядзелю Васкрасення Пана, бо святкаванне ўжо распачынаецца зараз. З пальмовай нядзелі мы ўваходзім у гэты святы час, час жаданы, час збаўлення. Будзем жа рыхтаваць да гэтага часу не толькі свае дамы, святочныя сталы, але перш за ўсё зробім парадак у сваім сэрцы. Адкрыемся на дзеянне Божай ласкі, дазволім, как Хрыстус мог да нас дакрануцца. Адчуем на сабе дотык і позірк Езуса Хрыста, які урачыста уязджае ў Єрузалем. Разам з вамі быў ксёндз Олег Кананович. Мы удзельнічалі ў онлайн-трансляцыі з Гродзенскай катедры Сварнага касцёла. Усім дзякую за прысутнасць, малітву, увагу. Усім здароўя, душы і цела. З Богам. Niechaj będzie pochwalony, od nas wszystkich uwielbiony, przenajświętszy sakrament, ten niebieski testament. Niechaj będzie pochwalony, od nas wszystkich uwielbiony,
że najświętszy sakrament, ten niebieski